Хвала Христу. Вельмі сардэчна вітаю ўсіх слухачоў радыё Марыя, таксама усіх, хто далучаецца да нас, каб глядзець гэты YouTube-канал. Дзякую вам за тое, што знаходзіце час, каб быць разам з намі. Запрашаю на чарговую катэхезу пра святую імшу. На пачатку памолімся і просім Духа Святога, каб ён напаўняў нашыя сэрцы, каб ён асвятляў наш розум, каб гэтая навука спрыяла нашаму духоўнаму развіццю і паглыбленню нашага ўдзелу ў святой Еўхарыстыі. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Амен. Просім Цябе, Духу Божы, Духу праўды і любові. Напоўні нас, дай нам адчуць Тваю прысутнасць, распалі нашыя сэрцы, навучы нас пазнаваць Тваю праўду, каб паводле яе жыць, каб кожны наш удзел у святой Еўхарыстыі быў больш плённы, каб вёў нас да пазнання вялікай таямніцы нашай веры. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і на векі вечныя. Амен. Дзякуй за супольную малітву. Чарговая катэхеза, у якой хацелася б увайсці у самую глыбіню святой імшы. Тое, што найбольш істотнае, тое, што з'яўляецца цэнтрам, вяршыняй святой Еўхарыстыі. А менавіта гэта найважнейшая частка малітвы еўхарыстычнай, которую будзем мы разважаць праз некалькі катэхезаў. На пачатку цытата з апостальскага ліста святога Яна Паўла II «Діез Доміні». Святая імша, піша пантыфік, гэта жывое прадстаўленне ахвяры крыжа. У постацях хлеба і віна, над якімі была складзена просьба аб спасланні Духа Святога, які дзейнічае з абсалютна унікальнай сілай у словах кансакрацыі. Хрыстус ахвяруе сябе Айцу тым жа чынам, як ахвяраваў сябе на крыжы. Канец цытаты. Пасля другога Ватыканскага сабору цэлебрант, святар, які адпраўляе святую імшу, мае магчымасць сам выбраць эўхарыстычную малітву сярод тых, якія змешчаныя ў рымскім імшале. Такой магчымасці раней не было, таму што праз вякі адзінай эўхарыстычнай малітвай касцёла быў рымскі канон. У сённяшнія часы можам таксама заўважыць, што ён выкарыстоўваецца вельмі рэдка. Сённяшняя катэхеза будзе прысвечана менавіта яму, рымскаму канону. У адрозненні ад іншых эўхарыстычных малітваў, рымскі канон – гэта не новы тэкст. Яго постаць амаль бяззменна была прынятая з папярэдняга імшалу рымскага папы Пія V. Хаця шмат розных рытаў, жэстаў, якія ў ім былі раней, яны папросту прапалі. У цяперашнім рымскім імшале гэты канон рымскі знаходзіцца на першым месцы і называецца першая эўхарыстычная малітва. Гэта малітва з вялікай гісторыяй. Шмат пакаленняў хрысціян перад намі выраслі менавіта ў цені гэтай малітвы, і менавіта з яе ўчынілі падмурак сваёй веры і свайго малітоўнага жыцця. Гэта малітва з глыбокай традыцыяй, якая дасягае сваімі карэннямі ўжо да часоў першага касцёла. У ёй злучаюцца такая форма і стыль рымскага антыку з духам і моваю святога пісання. Гэта малітва святых, так шматлікіх людзей, якія перад намі жылі і верылі, а сёння таксама злучаюцца з намі у вялікай супольнасці касцёла, которая цяпер перажывае і праслаўляе Бога ў небе. Адначасова малітва рымскі канон, яна вельмі актуальная. Гэта малітва, якая паслугоўваецца вельмі яснаю моваю. Уся таямніца веры і ўся каталіцкая навука пра святую імшу падкрэсліваецца менавіта ў гэтай малітве. Трыдэнцкі сабор звяртаў увагу на беспамылковасць і асаблівую пабожнасць рымскага канону, менавіта ў сваёй навуцы пра ахвяру святой імшы. Шкада, канешне, што першая малітва еўхарыстычная
так рэдка выкарыстоўваецца ў цяперашніх часах на святой імшы. Можа, таксама праз гэта для некаторых вернікаў рымскі канон стаўся такой чужой малітвай, которую, можа, ніколі яшчэ не чулі. І часта не звяртаем увагі на яе прыгажосць, на паўнату формы, на таксама гэтую шматвяковасць і пастаянную актуальнасць. Кожны, хто паспрабуе ўвайсці ў глыбіню гэтай малітвы, будзе ёй вельмі моцна ачараваны. Кожнае слова, кожны сказ мае вельмі глыбокае значэнне. Канон — гэта такія духоўныя дзверы, якія адчыняюць перад кожным вернікам і асвятляюць менавіта вялікую таямніцу касцёла, вялікую таямніцу веры, аб чым мы таксама вызнаем, падкрэсліваем, калі молімся у часе Эўхарыстыі. У гісторыі трэба нам звярнуцца вельмі далёка, каб знайсці пачатак рымскага канону. Цяперашні тэкст быў створаны ў першыя вякі існавання касцёла. Найстарэйшыя пласты гэтага тэксту дасягаюць габрэйскай і рымска-грэцкай традыцыі. Астатнія тэксты дайшлі на працягу першых вякоў хрысціянства. Найбольш праўдападобная гісторыя паўстання канону нам нязнаная. У Рыме была практыка спантаннага фармулявання паасобных частак эўхарыстычнай малітвы пры дапамозе пастаянных схемаў. Гэта значыць, што на пачатку такой адной малітвы не было. І заўсёды кожная эўхарыстыя яна адрознілася, таму што цэлебрант своеасабліва выкарыстоўваючы некую схему па-свойму фармуляваў гэтую эўхарыстычную малітву. Але вельмі хутка быў прыняты пастаянны ўзор, паводле якога трэба маліцца і які вызначаў акрэслены, можна сказаць, стандарт малітвы эўхарыстычнай. Калі літургічнай мовай была грэцкая мова на пачатку, то ўжо ў першым творы, дзе можна знайсці, цытіруецца рымскі канон, ён паходзіць з 382 году, гэта было ўжо на лацінскай мове. Стваральнікам канону ў сённяшняй форме прызнаецца папа Дамас. Ён жыў у 4 стагоддзі, але таксама біскуп Амброзій. У наступных стагоддзях здзяйсняліся новыя дапрацаванні гэтага канону і цярпліва ўводзіліся маленькія змены. Аднак ужо ад часоў папы Грыгорія Вялікага, гэта пачатак 7 стагоддзя, аж да другога Ватыканскага сабору, палова 20 стагоддзя, тэкст канону быў нязменны. Сучасныя багасловы называюць гісторыю рымскага канона дзелам святых, бо форма гэтай малітвы дасягае да старога і новага запавету. Таксама старажытныя мучанікі, шматлікія святыя прыдавалі гэтай малітве своеасаблівы кшталт і характар. Матывам гэтай эўхарыстычнай малітвы, які ўвесь час праз яе праходзіць, праяўляецца, з'яўляецца праслаўленне Бога праз Хрыста. Так, з аднаго боку, вельмі проста, грунтоўна, але з іншага боку, менавіта гэта адлюстроўвае сутнасць кожнай літургіі. Праслаўляць Бога, Бога Айца, праз Езуса Хрыста. Распачынаецца яна ўжо, так як мы чулі на папярэдняй катэхезе, падчас прэфацыі. Гэта такое праслаўленне Бога за тыя справы у гісторыі збаўлення, якія здзейсніў для нас усё праз Езуса Хрыста. І таксама гэтае праслаўленне трывае аж да кансакрацыі, да тых слоў перамянення, хвала Богу праз Хрыста, які ўзяў хлеб у дзень перад сваёй мукай, і гэтак далей. Пачынаюцца словы, которые мы добра ведаем, которые паўтараюцца і з'яўляюцца асновай, цэнтрам кожнай святой імшы. Гэтая думка, праслаўленне Бога праз Езуса Хрыста, дасягае ажно да канца малітвы эўхарыстычнай. Калі святар узносіць ужо не хлеб і віно, але менавіта цела і кроў Хрыста і з пашанаю прамаўляе альбо спявае праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце.
Табе, Божа Ойча ўсемагутны ў еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала праз усе векі вечныя. Амен. Паасобныя сказы канону яны рассвятляюць і разгортваюць менавіта гэтую думку праслаўлення. Калі мы ў іх уважліва услухаемся, то знойдзем гэтае праслаўленне, якое праяўляецца праз увесь канон. Уся малітва скіраваная да Бога нашага Айца. Каб лепей зразумець, паспрабуем адказаць на пытанне, хто моліцца, хто гаворыць, хто кіруе гэтую малітву. Перш за ўсё трэба звярнуць увагу на тое, што прамаўляе сам святар. Гэта ён моліцца, гэта ён праслаўляе добрага Бога, і ён гаворыць гэтыя словы. Калі святар прамаўляе гучна, то заўсёды ў першай асобе множнага ліку. Кажа «нас», «нашага». Праз яго вусны прамаўляе ўвесь касцёл, усё цела Езуса Хрыста. Гэта не некая асабістая малітва дадзенага святара, гэта малітва касцёла, которую ад імя касцёла менавіта святар здзяйсняе і праводзіць. Падчас малітвы зварочваецца ён да Бога і прамаўляе «табе» ці таксама «табою». Калі ўзгадваецца Хрыстус, то святар праслаўляе яго ў трэцяй асобе, кажа «ён». Ён у дзень перад сваёй мукай узяў хлеб у свае святыя рукі, падняўшы вочы ў неба, да цябе, Бога свайго Айца ўсемагутнага, і складаючы табе падзяку, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы, і гэтак далей. Далей, хто праслаўляе Бога Айца, гэта перш за ўсё Хрыстус. У гэты момант святар гаворыць ад першай асобы. Бярыце і ешце, гэта цела маё, бярыце і піце, гэта мая кроў. Гэта значыць, у гэты момант святар неяк пазычае Хрысту свой голас, дазваляе яму выказаць словы устанаўлення Эўхарыстыі. Гэта маё цела, которое за вас будзе выданае, гэта кроў мая, келіх крыві маёй, якая будзе за вас праліта. Гэта чыніце на маю памяць. Вядома, што гэтыя словы святар прамаўляе з вялікай пашанаю, схіліўшы сваё цела перад вялікай гэтай таямніцай. І нарэшце той, хто праслаўляе Бога Айца, гэта касцёл. Праз паслугу святара, які можа гаварыць словы Езуса Хрыста, для ўсёй сабранай супольнасці касцёла сакраментальным чынам з'яўляецца адзіная ахвяра Езуса Хрыста, ахвяра крыжа. І кожная ахвяра святой мшы – гэта сапраўдная ахвяра, і таксама яна не павялічвае адзінай ахвяры Езуса Хрыста. Гэта чыніце на маю памяць, кажа Езус Хрыстус. І сапраўды касцёл верна выконвае гэтую памяць, чыніць тое, што яму наказаў Езус Хрыстус. Такім чынам, у эўхарыстычнай малітве дзейнічаюць і прамаўляюць да Бога Айца непадзельна Хрыстус, святар і касцёл. Гэтая заўвага, яна сапраўды вельмі важная, бо дазваляе нам глыбей зразумець гэтую вялікую таямніцу, да якой мы набліжаемся паступова, сапраўды з вялікай пакораю, але таксама з вялікай пабожнасцю. Увайсці глыбей у гэтую непаўторную таямніцу збаўлення, якая даверана касцёлу, таямніцу памерлага і ўваскрослага Езуса Хрыста, вялікую таямніцу веры. Гэта тое, пра што мы будзем разважаць падчас чарговых катэхезаў, задумваючыся над паасобнымі часткамі, але лепей сказаць, над паасобнымі малітвамі эўхарыстычнымі. Кожная з іх нешта своеасаблівае выражае, сутнасць адна і тая ж. Паўтараецца, здзяйсняецца крыжовая ахвяра Езуса Хрыста. За нас Хрыстус памірае, для нас Хрыстус уваскрасае. Адзін багаслоў хрысціянскі сказаў, што такое святая імша і чым з'яўляецца галоўная частка святой імшы. Гэта так, як бы цяпер на алтары паставіць крыж і глядзець, як Езус за мяне памірае. Няхай гэтая думка дапаможа нам. Чарговы раз, калі пойдзем на святую Эўхарыстыю, вачыма веры убачыць гэтую крыжовую ахвяру Езуса Хрыста. Яна ўжо не крывавая, так як тады ў Вялікую Пятніцу яна бескрывавая,
але сутнасць яе такая самая дзеля нас, дзеля нашага збаўлення, каб выбавіць нас ад граху, каб нас сапраўды напоўніць Божай ласкаю. Няхай кожны ўдзел у святой імшы будзе для нас умацаваннем. У нашых таксама крыжах, у нашых ахвярах, каб мы памяталі, што праз ахвяру Езуса Хрыста было сапраўды пераможана кожнае зло, кожны подступ зла у нашым жыцці. Гэта нашая надзея. Гэта знак крыжа. Часамі людзі пытаюцца, куды глядзець. Калі святар выконвае гэтую малітву эўхарыстычную, чи глядзець на рукі, на святыя постаці, некаторыя глядзяць на крыж. І сапраўды гэта таксама вельмі мудра. Варта, каб нашыя вочы убачылі не толькі перамененае цела і кроў Езуса Хрыста, але таксама убачылі крыніцу, которая з'яўляецца Езус, который за нас на крыжы памірае. Няхай добры Бог нам благаслаўляе, каб мы чарговы раз, калі пойдзем на святую імшу, былі ўмацаваныя гэтай найсвяцейшай ахвярай. Дзякую вам за ўвагу. Хвала Езусу Хрысту.